Унітарнае прадпрыемства Ляхавіцкая агра сярод 14 гаспадарак Іванаўскага района сёлета мае самы высокі план па ранніх яравых культурах. Імі павінна быць засеяна 970 гектараў раллі. Прычым 670 з іх адведзена выключна пад піваварачны ячмень. І гэта не выпадкова. Гаспадарка з'яўляецца адным з пастаўшчыкоў сыравіны для прадпрыемства Белсолад. Яшчэ 270 гектараў тут адвялі пад зернебабовыя сумесі і 30 пад авёс. Усяго ж пад яравыя культуры у гаспадарцы запланавана больш за 2500 гектаров земли. В хозяйстве имеется 7 энергонасыщенных тракторов, которые работают на севе, подготовке почвы, внесении органических удобрений по пахоте. Вся техника, в принципе, готова. Прошла государственный технический осмотр. Работает механизаторов в хозяйстве хватает. Кадры все опытные, поэтому проблем на весенне-посевной не должно быть. Паралельна з сяўбой вядзецца ўнясенне мінеральных угнаенняў і падкормка арганікай азімых, рапса і збожжавых. Па словах галоўнага агранома гаспадаркі, надвор'е спрыяльнае. На завяршэнне менавіта гэтага віда палявых работ патрэбна 3-4 дні. Процент обеспеченности удобрениями на данный подсев ранних яровых культур 100%. Идет накопление для более поздних культур, таких как кукуруза, картофель и травы, подкормка азотом, которую мы планируем начинать на днях. На дадзены момант на полях Ляхавіцкага агра ўжо пасеяна каля 20% ранніх яравых культур. У цэлым жа па раёне ад запланаванага аб'ёму ў 7200 гектараў. На сённяшні дзень ужо засеяна каля 30% ранніх яравых і зернебабовых культур без кукурузы и крупяных. Гэта амаль 2000 гектаров. Все сельхозорганизации включились в работу. Сеем такие культуры, как тритикали, ячмень, зернобобовые, овсы. Кроме этого, ведутся также активно работы по подкормке озимых зерновых на зерно и зеленый корм. Уже 78% на зерно мы подкормили. Подкормки озимого рапса также подкормлено у нас 84%. У цэлым у Брэскай вобласці раннімі яравымі збожжавымі і зернебабовымі засеяна ўжо больш за 21 000 гектараў. Гэта амаль 16,5% ад запланаванага аб'ёму. Амаль 25% ад плану пасеяна шматгадовых траў. Тацяна Будгусаім, Анастасія Кудзіч, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».